Ляцела зязюля з гары на даліну. А вы такую казку чулі? У дальнім лесе, у даўні час жыла-была адна зязюля. Вось пра яе і пойдзе сказ. Яна гарадзя весялухай між іншых птушачак расла. Але бацькоў сваіх не слухаць яшчэ з маленства пачала. Што не гаворыць ёй, не чуе. Час не марнуючы ў гняздзе, дзе хоча лётае, начуе, жыццё разгульнае вядзе. Як прыляціць, усё сваволіць, трасе какетлівым хвастом і, абскакаўшы жвава голля, і зноў кідае родны дом. Так лета, восень прамільнулі. Зіма, вясна пчалой гудзе, у пачатку ліпеня ў зязюлі ўжо нашчадак у гняздзе. Заўжды халодны, жаўтароты, разявіць дзюбу і пішчыць. А горы маці неахвота і чарвячка яму злавіць. Зязюля сораму не мае, ну што ёй звод птушыных норм? Яна сыночка падкідае ў гняздо чужое на пракорм. І з той пары зязюля яйкі хавае ў гнёзды іншых птах. І гэта праўда, а не байкі. Ужо так склалася ў вяках. Але жыццё як дзень згарае. Няўмольны час абтрос галлё, зязюля хворая, старая, шукае дзіцятка сваё, шукае, кліча ў наваколлі: «Ку-ку, ку-ку». І цішыня. Транцвее лес, нямее поле: «Ку-ку, ку-ку. Ды гэта ж я». Вось так і гойсае па свеце. Крычыць то ў тым, то ў тым баку, а свет маўчыць, і толькі вецер разносіць сумнае.